Работы по добраўпарадкаванні, нанесення разметки и дорожных знаков на одном из самых долгих мостов Беларуси засталіся апошнія штрихи. На правом березе работ крыху больше, чем на левым у процессе усталявання тротуарной плитки и асфальтобетонного покрытия. На своем месте уже и галоўнае упрыгожванне – металличная арка. Даўжыня Мазырскага моста складае звыш 900 метров. До конструкции подошли с головой и пропрацавали до дробязяў. Основный мотив – зрабіць не просто транспортную артерию, а сапраўдную славутасць города на Припяти. З улікам падрадных арганізацый на объекте працуе каля 150 человек. Складаныя тэхналагічныя аперацыі мостабудаўнікі выконвалі ў незалежнасці ад сезона. Палкі ў колы ўстаўляла і сама магутная Припять. Шырыня обноўленага моста таксама стала больш, 7 павялічылася до 10 метров. Прадугледзелі і велосипедную дорожку, а таксама безбар'ернае асяроддзе. Усталявалі ліфты для маламабільных грамадзян. У вечерний час гостей и жыхароў города будзе радовать яркая подсветка.